Абуджаныя ранкам, выцягнутыя з цёплага ложка. Першая цыгарэта, гарбата, з вышкай цукру апошняй. Потым вуліца, транспарт, кантроль і толькі потым работа. Праца як катаванне, фізічны працэс вырабленне поту. І вешайце нос, браты ды сёстры. Паверце, адчуйце надзеі промень. Ёсць прычына для аптымізму. Мы будзем жыць, калі Лука здохне. Затрыманыя амапам на вуліцы, калі здаецца перамога так блізка. Асуджаныя і пакараныя, таму што крычалі, бо маўчаць проста брыдка. Адлічаныя з універсітэтаў, звольненыя з працы за супраціўленне. Тыя, хто ніколі не марыў пра ўладу, з пагардай да прадаўшыхся пакаленняў. Тыя, хто ніколі не пісаў даносаў, не ўступаў пад націскам у БРСМы. Тыя, хто не ходзіць на іх суботнікі і ніколі не паедзе на іхнія з'езды. Тыя, каму не быць калабарантам, каму брыдка такое нават падумаць. Тыя, з кім стаім побач на вуліцы, абыдва з гумовымі дубінамі насупраць. Не вешайце нос, браты ды сёстры. Паверце, адчуйце надзеі промень. Ёсць прычына для аптымізму. Мы будзем жыць, калі Лука здохне.